19 кастрычніка ў выставачнай зале Ме історыі Маілёва открывваецца персанальная выстава магілёўскага фотамастака Анатолля Толкаова, пад назвай па хвалях памяці. Анатоль Толкаоў вядомы магілёўскі фототамастак і кіраўнік народнага фототакклуба вясёлка. На персанальнай выставе ён прадстаўляе больш за дзве сотні сваіх работ. Свой першы фотоапарат смена Анатоль Толкаоў набыў на першы заробак, калі маляваў афішы для кінотэатра чырвоная зорка. Потым здымаў у часе службы ў войску. Захапленне фатаграфіі працягнулася на ўсё жыццё. Анатолю падабаецца класічная фатаграфія, пейзажы, партрэты і фотопаляванні казваць моманты звычайнага жыцця людзей, а не рабіць прыгожыя пастаноўкі такое майстэрства сёння рэдкасць і цэніцца высока прафесіяналамі і гледачамі. Анатоль браў удзел больш, чым у 140 выставах мастацкай фатаграфіі, а таксама ў 42 міжнародных фотасалонах і выставах, Атрымліваў ганаровыя ўзнагароды і званні. Цяпер магілёўскі майстар фатаграфіі адзначае сваё 75цігоддзя. Выстава Натоля Толкаова па хвалях памяці будзе працаваць у выставачнай зале музея історыі Маілёва па 13 лістапада.